я скину це ВК. Привет. Начальник, скажем, а потом в конце еще, чтобы брать максимальную сумму, смотрел, ты запомни, хорошо, чтобы было максимально.
Вы просто зашли, наверное, полностью смотреть одновременно. Можно запишу. Он глушится. Он глушится. Ну, типа, не слышно. Оно будет слышно. Ну, когда ты стоишь, нормально звук, да. Сколько человек смотрит? Нормально же. 30 уже, да?
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, дорогие дети, молодь, сердечно вітаю всіх вас сьогодні у п'яту неділю Великого посту. Так само особливим чином хотілося б привітати всіх тих, хто по відомих обставинах не може удельничати тут з нами у костелі на святої мші, однак разом у своїх домах, со своїми сім'ями, лучиться з нами праз інтернет, праз Инстаграм, праз Ютуб. Мне подказали, что теперь это больше, чем 120 человек нас глядит. Тому сердечно их вітаем, захвочем до этого переживания духовного ахвяры Святой Мши и нагадываем про махчимость принятия духовной Святой Коммунии. Переживаем так само третий день наших парафіальних реколекцій, этого особливого часу, дякуючи якому Бог рихтує нас до пленного переживання найвеликшей урочистости, костельной урочистости Воскресения Пана. Прагнем сьогодні відкрити наше серце на Божую правду, яку об'явить нам Ксьонс Віталій, доручаємо Його молитві, як з допомогою Духа Святого годним чином змог нам допомогти у этой подрихтовці до святого. Гэтую найсвятейшую ахвяру я прагну цэлебраваць у інтэнцыі падзякі Пану Богу за 13 гадоў жыцця Леурда Мацвея ў дзень яго нараджэння. Буду просить доброго Бога об моцным здоровье, Божьем благословлении, дарах Духа Святого, опеки Маті Божией для Его и усей семьи. А на початку этой святой мши станем у правде перед Богом и признаемся у наших грехах и слабостях. Сповядамся Богу Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie nasz Boże, udziel nam łaski, abyśmy gorliwie naśladowali miłość Twojego Syna, który oddał własne życie za zbawienie świata. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги пророка Езекииля. Так каже Пан Бог: «Вось я открою могилы ваши, и выведу вас, народ мой, з могил ваших, и приведу вас у землю Израиля. И доведаетесь, что я, Пан ваш, коли открою могилы ваши, и выведу вас, народе мой, з могил ваших, и вдыхну в вас дух мой, и учиню, что будете жить и спочивать на земле вашей,
і даведаецеся, што я, Пан сказаў і зрабіў гэта, кажа Пан. Гэта Слова Божие. Пане милосердность и откупление. Пане милосердность и откупление. С глубины я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос. Нехай Твои уши почуют голос моих молитв. Пане милосердность и откупление. Коли Ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане? Але у Тебе пробачення, кам боялися Тебе. Пане милосердность и откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слово. Душа моя чекає Пана, больш, чим варта світання. Пана милосердность и откупление. Больш, чим варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана. Бо у Пана милосердності щодра Його откуплення, і Он откупить Ізраїля до всіх беззаконня у Ягоних. Пана милосердность и откупление. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, тие ж, хто поступає поводле тіла, Богу догодить не можуть. Ви ж не у тілі, але у духу. Коли тільки Дух Божий живе у вас, коли ж хто Духа Христового не має, то не належить йому. Коли ж у вас Христос, то тіло мертве за греху, а Дух має життя для справедливості. Коли ж Дух того, хто воскресив з мертвих Єсуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваше смертне тіло Духом Своїм, який живе у вас. Це Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Я у воскресенні життя, каже Пан. Хто вірить у мене, не помре ніколи. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла. Хвала Тобі, Пане. У той час був один хворий,
Лазар з Бетаніі, з вёскі Марыі і яе сястры Марты. А гэта была тая Марыя, якая намасціла Пана мірам і абцерла яму ногі сваімі валасамі. А Лазар, які хварэў, быў яе братам. Сёстры паслалі сказаць Езусу: «Пане, той, каго ты любіш, хворы». Пачуўшы гэта, Езус сказаў: «Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай, каб Сын чалавечы праславіўся праз яе». Езус жа любіў Марту і яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: «Пойдзем зноў у Юдэю». Вучні ж сказалі яму: «Раббі, яшчэ нядаўна юдэі хацелі каменаваць цябе, а ты зноў вяртаешся туды». Езус адказаў: «Ці не 12 гадзін у дні? Калі хто ходзіць у дзень, не спатыкаецца, таму што бачыць святло гэтага свету. А калі хто ходзіць уначы, спатыкаецца, бо няма ў ім святла». Сказаў так, і пасля гэтага кажа ім: «Наш прыяцель Лазар заснуў, але я іду абудзіць яго». Вучні яго сказалі: «Пане, калі заснуў, то выздаравее». Хоць Езус сказаў пра яго смерць, вучні думалі, што ён гаворыць пра звычайны сон. Тады Езус проста сказаў ім: «Лазар памёр, і я рады за вас, што мяне не было там, каб вы паверылі, але пойдзем да яго». Тады Тамаш, званы Блізня, сказаў астатнім вучням: «Пойдзем і мы, каб памерці разам з Езусам». Прыйшоўшы, Езус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні ў магіле. Бетанія была блізка ад Єрусалема, каля 15 стадыяў, і шмат хто з юдэяў прыйшоў да Марты і Марыі, каб суцешыць іх у смутку па браце. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым бы ты не папрасіў Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што уваскрэсне падчас уваскрэсення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я уваскрэсенне і жыццё. Хто верыць у мяне, нават калі і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?» Яна адказала яму: «Так, пане, я веру, што ты Месія, Сын Божий, які павінен быў прыйсці ў свет». Сказаўшы гэта, пайшла і паклікала сваю сястру Марыю, сказаўшы патаемна: «Настаўнік тут, ён кліча цябе». Калі яна пачула гэта, устала хутка і пайшла да яго. Езус яшчэ не ўвайшоў у вёску, але заставаўся на тым месцы, дзе яго сустрэла Марта. Юдэі, якія былі з ёю ў доме і суцяшалі яе, убачылі, што Марыя хутка ўстала і выйшла, і пайшлі з ёю, думаючы, што яна ідзе да магілы, каб там плакаць. Калі Марыя прыйшла туды, дзе быў Езус, і ўбачыла яго, яна ўпала да ягоных ног і сказала яму: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой». Тады Езус, убачыўшы, што яна плача, і што плачуць юдэі, якія прыйшлі разам з ёю, сам глыбока ўзрушыўся і ўсхваляваўся, ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Яны адказалі яму: «Пане, ідзі і паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі: «Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: «Адсуньце камень». Сястра памерлага Марта кажа яму: «Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр». Езус кажа ёй: «Ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую?» Тады адсунулі камень. А Езус узняў вочы і сказаў: «Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаю, што ты заўсёды мяне чуеш. Але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне». І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі!» І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткай. Езус кажа ім: «Развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць».
Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Пахвалёны Jesús Христос. Калі дзеці, якія яшчэ ў касцёле ёсць, запрашаю падысці. О, сёння ў нас тут малавата. Сколькі там на Ютубе глядзіць? 109, 110. Ну, будзем лічыць, што 110 дзяцей. Там яшчэ таксама ёсць. Ну што ж, сёння мы, як ужо было хіба зазначана на пачатку святой імшы, сённяшняя святая імша — гэта трэці дзень рэкалекцыі. Трэці дзень нашага разважання, падрыхтоўкі да Пасхі. І сёння лагічна, што трэба пэўныя рэчы падсумаваць. Хто з вас на пачатку з дзяцей быў на рэкалекцыях? Прынамсі на адной імшы. Учора, пазаўчора, хто быў? 1, 3. Ну, и там еще с молодью 4-5 человек где-то. Ну, нормальный процент, нормальный. Я уже дорослых не буду просить поднимать руку, бо, ну, на дома этот процент будет не больше. Ну что ж, первый день я призывал до чего? Коли я верующий человек, над верой свою працуй, выходь и нечто роби. Это так я у одном сказе всю конференцию стараюсь сократить. Другий день, коли ты над собой працуешь, калі ты над сабой працуеш, будзеш мець праблемы, будзеш мець крызісы і цяжкасці. Яны альбо цябе знішчаць, альбо дазволяць табе расці і духоўна нешта там, нейкія крокі наперад зрабіць. З Божай ласкай кожны крызіс можна перамагчы. І сённяшні дзень мы першыя 2 дні разважалі аб тым, як у нашай веры, якую ролю ў веры займаю я сам, чалавек. А сёння Божае Слово і Евангелие кажа нам аб тым, як я ў гэтай веры буду збаўляцца з дапамогай Бога. Хто можа перасказаць у 2 словах Евангелие сённяшняе? Хто можа перасказаць? Падыміце руку для на пачатку. З дзяцей. Падыміце руку дарослыя. Хто можа? Я не буду пытаць, але толькі... О, процент трошки больше, но менш ніж 50%. І першая навука, якая дае нам сённяшняя літургія слова, аб тым, хочаш быць збаўленым, то першае, што павінен ты зрабіць, навучыся Бога слухаць. Не проста стаяць на святой імшы, і гэта доўгае і нуднае, як здавалася, Евангелие выслухаць, навучыся слухаць тое, што Бог табе ў гэтым тэксце кажа. Гэта датычыць і таго, хто сёння прыйшоў у гэты касцёл, і таго, хто там у камеры, там я памахаў, у камеры глядзіць. Гэта датычыць кожнага датычыць. Навучыся Божае Слово слухаць. Калі гэтага не будзеш рабіць, як бы ты ад смерці не хаваўся, як бы ты там не перасцерагаўся ад гэтай смерці, нічога табе не дапаможа. І сённяшнім Евангелі Бог кажа вельмі простай для нас рэчы. Ён прыйшоў да свайго сябра Лазара і яго ўваскрасіў з мёртвых. Казалася, ідэальная рэч, якая падходзіць поўнасцю ідэальна да нашага сённяшняга стану. Самі ведаеце, хто прыходзіць стала на святую імшу на 11 гадзін, што нас трошкі менш. Трошкі, так мягка кажучы, менш, правда? Нас мала, бо мы баімся заразиться гэтым коронавирусом. И правильно, что боимся, правильно, что себе нормальная людская реакция, тут нема ніякага дрэннага ў гэтым, але трэба заўсёды, гэта ключовае слово, да гэтых справаў падходзіць з розумам. Розум увогуле дар Божий, якім трэба карыстацца. Не ведаючы заўсёды, але час ад часу. Дык вось, Бог нас прызывае да гэтага. І Бог, пачуўшы аб тым, што яго сябар Лазар памёр, ён не пайшоў адразу да яго. Казалася, Бог павінен, Езус, павінен у паніцы кінуцца і ратаваць свайго сябра. 2 дні ён яшчэ жыў там у іншай мясцовасці, прапаведаваў,
спотыкаўся, вучыў 2 дні, а чалавек пры смерці ляжыць. Па нашай людской логікі трэба кінуць усё, бегчы, ратаваць, проста рабіць невядома што. Бог вучыць Марту і Марію, сясцёр Лазара. Бог вучыць сваіх вучняў. Першая, найважнейшая справа, якая дазволіць вам уратаваць вашае жыццё. Першая, найважнейшая рэч – гэта не лякарства, гэта не нейкія там таблеткі, а адсутнасць панікі, адсутнасць нейкіх неабдуманых рашэнняў. Як у справе адносна нашага фізічнага стану, так і справе адносна духоўнага. Ёсць праблема. Трэба да яе дастасавацца, трэба гэту праблему вырашаць. Бог вырашае, Ён ведае, што Ён зробіць усё. І толькі праз 2 дні ідзе. Толькі праз 2 дні ідзе, каб ратаваць вось гэтага Лазара. Гэта адзін момант Євангелія. Другі момант, аб якім Євангеліе не піша, але Бог кажа, Ён дае магчымасць чалавеку выкарыстаць тыя сродкі, якія ў яго ёсць. Напэўна, сёстры Лазара прывялі да Бога, прывялі да яго самых лепшых лекараў на той момант, напэўна, выкарысталі самыя лепшыя медыцынскія там нейкія сродкі, лякарства, можа і таблеткі, невядома, што там было. Выкарысталі, гэта было. І толькі пасля гэтага яны, калі яны зрабілі ўсё, што можна, Бог кажа, ну вось, урэшце-рэшт, вы прыйшлі да мяне, прасіць дапамогі ў мяне. Я вам дапамагу. Вось гэта такая яго, вельмі так я скарочваю гэтую логіку дзейнасці Бога. Сёння я прынёс 2 рэчы, якія з аднаго боку вельмі нам добра знаёмыя і сёння сталі вельмі папулярныя, гэтыя рэчы, а з другого боку яны паказваюць наша аднясенне да сённяшняй рэчаіснасці, але і пакажуць нам, як мы павінны адносіцца ўвогуле да нашага жыцця. Пакажыце мне гэтыя 2 рэчы, пранёс я іх з сабой. Вельмі простыя, ніколі ў жыцці я не купляў гэтых рэчаў. Правда, і сёння я іх не купляў, но я аддалжыў. Так, вельмі, это дефицит у нас. Спокойно, пока мы не про яго яшчэ. Что это такое, скажите? Поднимите руки честно. Кто 3 недели тому назад ведаў, як, знаў, сколькі каштуе маска і купляў яе? А хто знаў цану на маску, альбо у каго думка аб тым, што яе трэба купіць, праскальзнула, напрыклад, тыдзень назад? Честно поднимите руки. Соврали половина, что не поднял, потому что в большасці дзесьці некая такая думка, трэба неяк так нам ратавацца, правда? Я праз усё сваё жыццё ніколі не звяртаў увагі ў аптэцы, сколькі не быў, ніколі не пытаўся маску. Ніколі я не купляў. А сёння іх хіба там нема, правда? Хіба дэфіцыт, таму што мы іх купілі. І я вяртаюся да вельмі простай думкі, да вельмі простага тэзісу. Мы не такія ўжо і дурныя людзі, калі ведаем, што рабіць з нашым здароўем, правда? Мы ідзем і купляем гэтыя маскі. У нашым духоўным стане ідэальны падход да здароўя. Чаму мы, калі грашым, то адразу не бяжым за маскай, адразу не змагаемся з грахом, не ставім яму бар'еры, не ідзем да споведзі. Логіка тут дзейнічае наадварот. Дык вось, першае, каб не было смерці. Вядома, гэтай смерці фізічнай, каб мы не захваралі гэтым вірусам. Хто купіў маску, добрую справу зрабіў. Нічога дрэннага ў гэтым немає, наадварот. Той абдумана прыняў добрае рашэнне. Хто не пайшоў на святую імшу, таму што баецца захварыць, баіцца, той добрае рашэнне прыняў, нема гэтага граху. Хто не пашоў, таму што з лені свае не пашоў, той здзейсніў грэх. З лені, з лянівства. Там, хто слухае, я для тых гавару, хто там. Тэарэтычна па другі бок, якіх я не бачу. А той, хто сапраўды баіцца, той, хто сапраўды мае праблемы са здароўем, падкрэсліваю, ніякага граху тут нема. Так і павінна быць. І хай гэтую маску носіць. Гэтая маска ратуе ад жыцця, ад смерці. Прынамсі, тэарэтычна.
Там, насколькі яна ратуе, я там маю пэўны такой скепсіс да гэтага, але, ну, прынамсі, нейкую такую магчымасць забяспечыцца чалавеку дае. Бог ратуе заўсёды нас ад смерці. Калі мы прыслухоўваемся да таго, што Ён нам кажа. Калі мы ягоныя парады у форме пропаведзі, у форме Евангелия, в форме Божых запаведзей, в форме касцёльных запаведзей, калі мы імі жывем, калі мы гэтую маску абаронную выкарыстоўваем у нашым духоўным жыцці, калі мы вось змяняем гэтае жыццё пры дапамозе вось гэтай Божай дапамогі. Маска, правда? У кого есть у вас маски? У некоторых есть, молодцы. Но у кого нема, то тоже не дрэнна. И вось гэтая рэч, антисептик. Цены выросли. Больница, не, в аптеках не знаю, чи дефіцит ёсць, чи нема уже. Ну, вось, ну, але, напэўна, я так само не звяртаў уваги на яго ніколі, а вот сёння звярнуў увагу, і ён нават закрысты нашы стаіць, і ўжо тут мала што асталося, тоже знаеце. Так вось, мы таксама ведаем, як яго выкарыстоўваць. Хто з вас, падніміце рукі, выкарыстоўваў гэты антысептик 3 нядзелі таму? Ладно. 4 недели тому. Ну, пару человек. Ну, давайте признаемся, честно, месяца 2 тому назад никто про его нават не думал. Ну, есть такие, есть, как бы, ну, нормальные люди. Руки с мылом моем час от часу и не кепска. А сегодня в магазин пошли, попрыскали. Вернулись, попрыскали. Мы робим, что там только можем. І не, я не сміюся з гэтага, так і трэба рабіць. Ну, пан Бог дае, падкрэсліваю, дае розум. А розум падказвае, купі гэта вельмі недарагое средства, альбо дарагое, яно будет намного танней яго купіць, нежели потом ад коронавируса лячыцца. То лепей яго выкарыстаць. Это правда. Логіка дзейнічае. Гэтая логіка можа прывесці да нашага воскресення, прынамсі, прывесці да адсутнасці смерці. І трэба выкарыстоўваць. Прызываю. Але чаму мы гэты антысептик не заўсёды, бо ён забівае, ну я не медык, я слабо понимаю, но по моей логіцы, ён забівае нейкія бактэрыі, альбо там мікробікі дрэнныя, правда? Ну логіка такая. Ён павінен забыць, чаму ж мы у нашым жыцці, бачачы шмат злога, маючы шмат пакусаў, чаму мы не заўсёды забіваем да гэтых пакусаў дарогі? Чаму мы іх не нішчым? Мы не заўсёды ім паддаемся, але заставляем. Ну, хай будзе. Хай эта закладачка в інтэрнэце павісіць. Хай там гэта будзе там на странічцы, правда? Мы ж не адмовімся. Мы туды не ходзім, мы не глядзім. Але чаму гэтая логіка не дзейнічае і ў гэтым плане? Бо грэх, яго трэба таксама забіваць. Мы забіваем яго, прыходзячы да споведзі. Але мы можам яго забіць, захоўваючы пэўную унутраную, духоўную гігіену, якая ў касцёле практыкуецца ўжо 2000 год. Называецца гэта гігіена аскезай. Альбо па-нашаму мы можам яе перавесці на нашу людскую мову. Гэта пост, гэта дысцыпліна ў малітве, гэта дысцыпліна ў рэлігійных нашых практыках, у практыкаванні нашай веры. Гэта тыя метады, альбо той антысептик, які не дазваляе нам паміраць. Глядзіце, сколько Бог важных сродкаў для того, каб мы жылі вечна, каб мы не памерлі нам даў. Мы гэты антысептик купілі. Чи купілі мы яго таксама, можа не купілі, а ўзялі, чи мы гэты антысептик не выкарыстоўваем для нашага духа. Пытанне, якое адкрытае. І кожны з нас у сэрцы сваім на яго адкажа. Вось аб гэтым кажа сённяшняе Евангелие. І на гэтыя рэчы звернем увагу. Лазар выкарыстаў гэтую рэч. Нават калі ён памёр, ён паспеў звярнуцца да Бога. Звярнуць да яго сваё слова, праз кагосьці са сваіх блізкіх. Ён паспеў да яго памаліцца, і ён дачакаўся прыходу блізкасці Господа, і па гэтаму атрымаў жыццё вечнае, вярнуўся да нармальнага жыцця. По розных там традыцыях кажуць, што ён потом эмігрыраваў на Кіпр,
і там жыў доўга, быў біскупам касцёла ў гэтым Кіпры і так далей. Маса там нейкіх гісторый пра Лазара, якія расказваюць, як ён шчасліва і доўга жыў. Мы тоже можам жыць шчасліва і доўга, калі на пачатку гэты антысептык выкарыстаем, але калі будзем клапаціцца аб нашым духоўным здароўі, аб нашым духоўным здароўі, аб нашай размове з Господам праз ягонае слова, праз дысцыпліну ў малітве, праз захаванне посту, гэтай міластыні тварэння. Вось праз гэта мы будзем збаўленыя. І для тых, хто, сколькі там нас глядзіць? 108, один, хто прыснуў уже. Ну, дык вось. 110, значит, еще пару человек проснулись. И для тех, кто глядит в интернете, важная рэч. Вы не здзейсніце сёння ніякага граху, калі не пойдзеце на святую мшу. Біскуп выдаў такое прадпісанне. Хто адчувае пагрозу, хто баіцца, мае права астацца дома. Ёсць такое распараджэнне, дазвол біскупа, трэба да яго ставіцца са ўсёй павагай і трэба яго выкарыстоўваць. Але трэба тут, зрабіўшы адзін крок, зрабіць і другі. Калі вы дзесьці на кухні, з тэлефона, глядзіце гэтую святую мшу, а пазней не знойдзеце часу, каб гэта Евангелие ў Бібліі прачытаць, адкрыць гэтую кнігу, ці праз некае там прылажэнне ў тэлефоне, калі не знойдзеце часу, каб памаліцца вечарам, каб адмовіць ружанец, напрыклад, у посце, то ваша перасцярога, яна нічога вам не дасць. Гэта будзе толькі патаканне сваёй слабасці ці сваёй лені. Нядзеля, яна павінна застацца нядзеляй. Часу адпачынку і размовы, спаткання з Господам. Нават калі мы не прыйшлі ў святыню, нават калі мы хварэем, то па-другому, па-божаму гэтае свята можам святкаваць. Хай добры Бог заўсёды дае нам гэтую сілу і ласку, каб мы прагнулі гэтага жыцця вечнага, але каб мы за гэтае жыццё вечнае тут і цяпер на зямлі змагаліся, рабілі ўсё, што ад нас залежыць, каб не памерці, і фізічна, і духоўна. А добры Бог, напэўна, нам у гэтым будзе благаслаўляць, будзе намі апекавацца, будзе нам, напэўна, дапамагаць. Амén. Wyznajem naszą wierę. Wierzę w jednego Boga. Wszystkie rzeczy widziane i niewidziane. I w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jako znajome Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Да Бога, які праз святий Хрост адрадзіў нас і паклікаў да вернага жыцця, узнесем наши супольные молитвы и просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у Богу яны чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім. Молімся за людзей, якія адышлі ад касцёла,
каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку навяртання. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб на шляху да лепшай будучыні яны кіраваліся святлом Божай праўды, запісанай у Евангелі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў бліжэйшы час прымуць сакрамент хросту, каб на працягу ўсяго жыцця яны заставаліся верныя Хрысту і Касцёлу. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны вытрывалі ў еднасці, да якой паклікаў іх Езус Христус. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божае і трывалі ў малітве. Цябе просім. Помолимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы з падзякай Пану Богу за 13 гадоў жыцця Леурда Мацвея ў дзень яго нараджэння. Просім аб Божым благаслаўленні, дарах Духа Святога, апекі Маці Божай, усіх неабходных ласкаў на кожны дзень для яго і ўсёй сям'і. Цябе просім. Помолимся об ласцы захавання нашай краіны ад эпідэміі коронавірусу, помолимся за хворых ва ўсім свеце, об ласцы выздараўлення, за ўсіх медыкаў, службу аховы здароўя, валанцёраў, усіх, хто дапамагае у барацьбе з гэтай хваробай, каб добры Бог адудзячыў ім за іх служэнне, а ўсім памерлым хай Пан Бог дасць вечную радасць у небе. Цябе просім. У хвіліне цішыні даручым Пану Богу ўсе нашы асабістыя справы, клопаты, праблемы і тых людзей, якіх носім у сваім сэрцы. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты даў нам жыццё і няспынна спасылаеш нам Твае ласкі. Учыні, просім, каб мы з удзячнасцю прымалі Твае дары і дзяліліся імі з бліжнімі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амén. Módlcie aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wysłuchaj nas, Wszechmogący Boże, i przez tę ofiarę oczyść z grzechów swoich wiernych, którym dałeś poznać prawdy chrześcijańskiej wiary, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Górę serca Znosimy je do Pana. dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
On jako prawdziwy człowiek opłakiwał swojego przyjaciela Łazarza, a jako Bóg i władca życia wskrzesił go z grobu. On okazuje miłosierdzie wszystkim ludziom i przez wielkanocne sakramenty prowadzi nas do nowego życia. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Święty, święty, święty. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał nam apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem,
naszym biskupem Aleksandrem, biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Józafatem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Miłuj
Ото баранок Божий, который гладит грех и свято. Благословение, кто же застали воззвание на Его учта. Вам не есть Абы слушай, але Бог все.
Помодлимся. Wszechmogący Boże, prosimy Cię, abyśmy zawsze byli żywymi członkami Chrystusa, którego ciało i krew przyjmujemy przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, raz zastupnictwa Maryi, Matki Twojej, якая народила Тебя с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека до веру, який опікавався Тобою після народзінів, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить и якое знаходится у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і отвагу, каб яны не забивали свайго дитяті, а покинули яму життя, якое Ты сам гэтаму дитяті предвизначив. Послухаємо душпастырскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Фацімскай, у аўторак Маці Божай Добрай Рады, у сераду Маці Божай Нестомнай Дапамогі, чацверг беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, пятніцу Маці Божай Ружанцовай, у суботу Маці Божай Міласэрнасці, нядзелю 18 гадзін Маці Божай Шкаплернай. Сёння 5-я недзеля Вялікага посту, распачынаецца перыяд мукі Пана нашага Езуса Хрыста. Таму ўсе крыжы ў касцёле закрываем фіялетавай тканінай. Загорнутыя крыжы – гэта сімвал жалю і пакаяння, якім грэшнік павінен аддацца, каб пасля ён мог зноў падняць вочы на веліч Бога, чыё аблічча быццам закрыў ад сябе сваімі беззаконнямі, каб у Вялікую Пятніцу нанова адкрыць таямніцу Хрыстовага крыжа. 2 красавіка, гэта першы чацверг месяца, молімся аб шматлікія і святыя пакліканні да святарства, манаскаця, місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтых інтэнцыях распачнецца о гадзіне 17:30. 3 красавіка, першая пятніца месяца, ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Набажэнства да сэрца Езуса адбудзецца о гадзіне 9, як заўсёды пасля супольнага ружаньца. 4 красавіка, першая субота месяца, дзень малітваў да Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі о гадзіне 9 пасля супольнай ружаньцовай малітвы. Набліжаецца час велікодных святаў, і наступная нядзеля – гэта пальмовая нядзеля, якой распачынаем Вялікі тыдзень, у дзень успаміну ўваходу Хрыста ў Єрусалем, і мы прыходзім у святыню з галінкамі вярбы, перажываючы тыя падзеі. У наступную нядзелю асвячэнне вербаў адбудзецца на кожнай святой імшы. А ахвяраванні, складзеныя пальмовую нядзелю, нядзелю мукі Пана, будуць прызначаны для духоўнай семінарыі ў Гродні. З 1986 года у пальмовую нядзелю адзначаецца Сусветны дзень моладзі. Касцёл заклікае да малітвы за моладзь, каб маладыя людзі не баяліся запрасіць Хрыста ў сваё жыццё і кіравацца за ім дарогай крыжа, якая вядзе да радасці велікоднай раніцы. Наступная нядзеля – гэта першая нядзеля месяца, адарацыйная нядзеля, пасля імшы о гадзіне 9 адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, пасля імшы о гадзіне 13 Божае благаслаўленне і змена ружаньцовых таямніц. Візіт хворых. На гэтым тыдні адведзем хворых парафіян з наступных вуліц. Панядзелак, вуліца Майская, 42, праспект Перамогі, 27, 89, 91, і таксама вуліца Савецкая, 39А і 43. Во ўторак улица Транспортная, 6, Климко, першы дом, улица Пугачева, 4 дом и космонавтов, 10 корпус 3, 12 корпус 1. В сераду улица Набережная, дом 1, корпус 2, Качана 6, корпус 3, Качана 8, Ленинская 7Б, 12 и 21, четверг улицы Фрунзе, 12, корпус 1, 16, Едемина 7, Грунвальдская 16, пятницу Йодки, Брендзиняты и Колышки,
а в субботу улицы 7 листопада, 7 ноября 10, корпус 1, Свердлова 15А, и улица другая, Новопрудская, 61, и Химгородок, 1 дом. Так само у закрыстыі каля касцёла можна набыць розныя рэчы, велікодныя рэчы, ёсць таксама святочныя паштоўкі. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя сёння ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Ад усяго сэрца дзякуем ксяндзу Віталію за правядзенне великапостных рэкалекцый. Няхай добры Бог узнагародзіць айца рэкалекцыяніста сваімі дарамі і благаславіць у яго служэнні. Памятаем таксама, што за ўдзел у рэкалекцыях, у великапостных набажэнствах, песні жальбы альбо крыжовы шлях можна атрымаць ласку поўнага адпусту. І яшчэ такія аб'явы. На гэтым тыдні дні споведзі будуць у наступных парафіях. 31 сакавіка, гэта ваўторак, дзень споведзі будзе парафіі ў Небаўзяцці на Свяцейшай Марыі Панны, раён індустрыяльны. 2 красавіка ў чацвер у парафіі Святой Сям'і, раён Рабіноўскага. 4 красавіка ў суботу парафія Божай міласэрнасці, раён Маладзёжны, а таксама ў суботу 4 красавіка дзень споведзі у парафіі Белагруда і Дзітва. Цяпер прымем Божае благаслаўленне. Перад Божым благаслаўленнем яшчэ будзе спецыяльная малітва. Даручым нас саміх, нашыя сем'і, нашу краіну ў апеку Маці Божай у гэтай небяспечнай сітуацыі адносна эпідэміі каронавірусу. О Найсвяцейшая Тройца, Божа Ойча, які даў Марыі гонар быць найбольш годнай сярод Тваіх дачок, Сыне Божы, які даў ёй ласку стаць Тваёй маці, Духу Святы, які ўчыніў яе Тваёй абранніцай, мы верым у Цябе, пакланяемся Табе, давяраем Табе і любім Цябе. О Марыя, у небяспецы і пандэміі каронавірусу, молячы Цябе аб заступніцтве, мы прысвячаем, даручаем саміх сябе і нашу айчыну Твайму беззаганнаму сэрцу. Будь нам клапатліваю маці і нястомнаю заступніцай у час вялікай небяспекі распаўсюджвання па ўсім свеце гэтай заразнай хваробы. Наткні нас, каб мы верна і ахвярна служылі Табе, Твайму Сыну, ягонаму касцёлу і нашым бліжнім. Ты, наша наймілейшая і чулая маці, якая разумее ўсе цяжкасці і надзеі нашага жыцця, асабліва ў барацьбе паміж добром і злом. Пачуй нашыя пакорныя просьбы аб дапамозе ў гэтай жахлівай бядзе і сваёю матчынай любоўю атулі нас, занепакоеных сваім прамінальным і вечным лёсам. Праз Цябе ў беззаганнай Багародзіцай да падножа алтара міласэрнага і ўсемагутнага Бога мы прыносім нашу ўдзячнасць за шчодрасць ласкаў, якімі Ён адорвае нас, нашае пакаянне за грахі народа і нашу ахвяру, а таксама просьбу аб вызваленні ад гэтай эпідэміі. Апякунка Беларусі, Тваёй абароне аддаемся, прымі нашае Табе прысвячэнне. Будь з намі на шляхах веры, надзеі і любові. Не пакідай нас у гэты час новых выпрабаванняў. Няхай усемагутны міласэрны Бог праз заступніцтва дапамагае лекарам, медработнікам і ўсім службам, якія задзейнічаны ў барацьбе з гэтай небяспечнай эпідэміяй. Няхай Пан Бог спашле здароўе ўсім хворым. Няхай усемагутны Стварыцель благаслаўляе і ратуе нашу айчыну ад пандэміі каронавірусу. Просім праз Хрыста, Пана і Валадара нашага. Амэн. Яшчэ ад усяго сэрца хацелася б падзякаваць усім тым, хто далучаўся з намі праз інтэрнэт. Па апошнім дадзеным пастаянна нас глядзелі праз Інстаграм старонку 110 чалавек, а праз канал на YouTube 153. Таксама дзякуй за гэты удзел. Распаўсюджвайце гэту інфармацыю далей, бо гэта плануецца на ўвесь час гэтай небяспечнай эпідэміі. Будзем кожную нядзелю трансліраваць святую імшу і таксама святы. Ну і ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А на гэты тыдзень працы абавязкаў прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами И с Духом Твоим. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący,
Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.